Біблія для маленькіх. Стары запавет. Чырвонае мора. Майсей вывеў сыноў Ізраіля з Егіпту. Калі быў дзень, Бог ішоў перад сваім народам у слупе воблачным, а ўначы ён ішоў наперадзе ў слупе вогненным. Господ прывёў ізраільцянаў на бераг Чырвонага мора, а фараон сабраў егіпецкае войска і пагнаўся за ўцекачамі, і ўжо амаль дагнаў іх. Ізраільцяне не ведалі, што ім рабіць. Народ пачаў крычаць на Майсея. «Ты завёў нас у пастку!» Майсей адказаў: «Не бойцеся! Господ збавіць нас!» І Господ зрабіў так, што вялікая хмара схавала ізраільцянаў ад фараона. Жаўнеры нічога не бачылі. Господ сказаў Майсею: «Узнімі свой кій над морам». Калі Майсей зрабіў так, Господ раздзяліў воды мора. Ізраільцяне пайшлі на другі бераг. Армія фараона кінулася за імі. Майсей ізноў узняў свой кій, і мора паглынула фараона і ягонае войска. Майсей і ўсе ізраільцяне спявалі і славілі Бога. Яны ўжо не нявольнікі фараона, яны свабодныя.